Вітанки, вітанки. Оп. Я вже так само у гульні. Так, ці пайшоў стрым, давайте глядзець. Бачу на твічы нібыта ё. Як мяне чутна, як мяне чутна. Чутно. Пэнк. Чатик. Чатик працуе. Некая сёння трошки затрымка ёй, я бачу. Тым не менш, чатик працуе. Зазірнем. Тик-ток, ты бачыш мяне? О, тик-ток мяне бачыць. Трошки бахнем падабайчак. А то що я як жабрак без падабаечак? Людзі зойдуць і не салідна будзе. Все, гэта закрываем, гэта открываем. Вітанки, Twitch. Все на месцы, можна пачынаць. Я тут тэставаў, таму у нас ёсць пункт Resume Game, але, вядома, мы пачнем з самага пачатку. Ага, я забыўся браузер вырубіць. Все. Цяпер дакладна ўсё, можна пачынаць. Пэм. Штосьці адбылося, невядома што. Гульня ў нас ад Amanita Design. Гэта значыць што? Гэта значыць ні халеры не зразумела, але піпец як прыгожанька, стылёва, дзіўна і месцамі нават інтрыгуюча. Напрыклад, можна заўважыць, што калі мы водзім мышкай, у нас экран даволі такі актыўна рэагуе на мышку. Гэтыя тэнтаклі варушацца, зоркі ззяюць. Але нам трэба націскаць на арэшкі. О! Ля, нейкі павук. Нават мыша павук магчыма. Бачыце, нават трохі хорару ёсць. О! У нас есть герои, есть антагонист ужо. И хвилины не пройшло. صغير ولا تبغى تجيب تصب عليك تبرد.
Ага. Карацей. Халеры ведае, што карацей, штосьці адбываецца. Гэтыя жырукі знайшлі нейкае насенне ад нейкага ігдрасілю, вядома, і намагаюцца схаваць яго ад супер-пупер павука. Але ім на шляху ось потрапіўся нейкі гелікаптэр. Для таго, каб ён далей паляцеў, трэба знайсці 3 пяра. Пайшлі шукаць. О. Штосьці працуе. У гэтай частцы у нас, вядома, ўсё будзе завязана на насякомых да халеры. І гэта мне падабаецца. Таму сёння у нас будзе да халеры усялякіх гусякоў. Што яшчэ можна памацаць? О. А як гэта працуе? Дарэчы, яблык. Ого. О. Гэта не бачце нейкія калекцыйныя картачкі. Так прыблізна ў Ведзьмаку першым былі голыя бабы, а тут бачце насякомыя. Прышпільна. Вау. Таму ён зжэр лісток і кудысьці заваліўся. А далей што? У нас ёсць 3 шляхі, відавочна, у нас 3 шляхі і 3 гэтых пяра да халеры. О! Вау! Ачука. Ці пакажуць, дарэчы, яе на так паказалі. Мы гуляем у гэтым самым у ЕГСе, таму што ў ЕГСе гэтыя гульні раздаваліся. Адпаведна, ачылкі будуць вось гэтак выскокваць на паўу экрана. Супер, так бы мовіць, атмасферна. Грибочки. Грибочки. Яшчэ нейкі усяк дробны. Што з табой? Не-не-не-не, я выпадкова націснуў. Вяртаемся туды. А, і сюды можна. Ожухна. Шляхі разгаліноўваюцца. А, мы штосьці прапусцілі. За гэтае штосьці нам далі ачыўку. Тут цяпер гэтых дробных мушак лётае піпец колькі. І больш нічога не націскаецца насамрэч. Падыдзем сюды. О! Як я і казаў, трошкі хорару нават у гэтай гульні. І гэта гульня, яна утульна расслабоністая насамрэч, а ёсць
у Аманіты дызайн і аж па-сапраўднаму хорарныя праекты. Памятаю, тоді гуляўся, як яго, божа. Не памятаю назву, як заўжды. Там пра малога, які патрапіў у сусвет сноў сваіх. Так, жэўжыкі, што з вамі рабіць? Не рычы на мяне. Ой. Так, відавочна, яны нас прапусціць не захочуць. Гэта добрая, дробная гэта сабака. А гэта гаспадар сабакі. Окей. Пакуль што мы туды не праходзім. Давайте паспрабуем вярнуцца. Во, вярнуўся той жэўжык, які ўпаў. І нам за яго таксама далі ачыўку. Ну добра. Шо у нас тудака? Не-не-не! Стрэлачкі велічэзныя дуже лёгка націснуць выпадкова. Тудака нічого не схавана. Здаецца, нічога. А, во, пяро па... О! Атрымалі пяро. Ізі. Але ж як гучыць гульня? Ось мы пайшлі там зверху. Тут у нас таксама мушка. Воу. Не халеры сабе гелікаптер. Ага. Ось. А, мы яшчэ можам абіраць канкрэтнага. Окей. Ой. Давай ты. Не. На гэтага нічога. Праходзіць наскрозь яго носік. На гэта вылазіць нейкі чарвяк. Гэты што зробіць? А калі яшчэ раз? Ну, мы ўжо дасталі адтуль кагосьці. А яшчэ аднаго дасталі. Окей, вітанкі Рыгана. У нас тут цэлая гульня пра дызонару рускіх кровасісь. Вау, а гэта што? Два з трох. Ти куди? Гучить просто пипец як файно. О, тут только у нас гэткія жэўжыкі, як адзін з нашай каманды. Из іх вылятае нейкая пыльца, нейкае максімальна дробнае насенне. Ага, мы знайшлі яшчэ одну картку. О, з насеннем. Гэта у нас нібыта макавыя гэтыя скрынькі. Ля, гелікаптер паляцеў. Дык а шо мы здабылі тут така? Ну просто нам штосьці трэба, каб абысці вось тых трошки злых жэўжыкаў. Апошняе пяро, якое мы шукаем, у нас бароняць вось гэткія
гладити. Ми їх можемо ніяк використовувати? Не, ну картки кайфовые. Анимированные и пришпильненькие. Витамки мира по-озерски. А по-озерски где? Вау! А, тут так само треба перабрать кагосьці з нашай каманды. І гучыць як, і гучыць просто піпец як. Ну, гэта фішка Amanita Design, но іх візуал гіперстылёвы, прышпільнікі, а гук супер якасны. О, ніндзя. Ну, ось трэба было глядзець. Все, мы знайшлі все три пера. Все вітамки ад ніндзі. Яна там працягвае ведьмака ганяць. І нам вниз. Так. Вітамки Декамацу, так? Amanita Design гэта супер жэўнікі. Брамбора. Гэта, як вывелася, не гелікаптер, а брамбора. Табе таксама вітамкі з чэціку. Божух, на якія грыбочкі. Яшчэ з вачыма. Ля, кайфуй. Ля, яны нас трошки атруцілі. Гэта забароненыя грыбочки. Шо? Гэта мне туторыял далі, ці як гэта зразумець? Цікава. Добренько. Так, мы можем пойти сюда и сюда. Ты кто? А вось нам скардзяцца на антаганіста мясцовага. Тут у якасці антаганіста мыш-павук. То бок чорны, пухнаты и с максимально тонкими ножками. Это литерально мыш-павук. Так. Что у нас тут такое? Вау. А что это значит? Просто трамплин? Окей. Інших вариантов нема, так? Это факт. Пойдем паўсюль. Гульня максимально у тему моего каналу. То бок, з одного боку миленькая, з іншага про насякомых. Так, у нас тут некие яйки. Гэта, дарэчы, таксама выглядаюць як адзін з нашай кампаніі. Бачыце, у нас тут адзін прыблізна гэткі жа. Сапраўды, у мяне ж вебка трошки тут закрывае. Ну, я вам буду распавядаць словамі. Яны прыносяць яйкі. Але ж як гучыць. Я спадзяюся, вы глядзіце стрым у якіх-небудзь там навушніках, таму што, ну, гэтая гульня таго вартая.
Божух, на якія кайфы. І ти просто на яго клікаеш, яны адначасова пачынаюць гучаць і табе прыемна. Вось у гэтым сэнс. Кайфова. Вось. Яно паляцела праваруч. І вось яно. Божухна. Воу. Ключик? А що гэта за ключик? 5 ключиков трэба. О. Паўзі до нас. О, а нам далі. Гэта таксама УЗІ-картка. Во, сапраўды зэм-картка, бачце якая. Калекцыённыя карткі мясцовыя мне дуже падабаюцца. О, і гэтыя тут таксама ёсць. Хе-хе, кайф. Семечка дуба. Ну, там... Далей па сюжэце пабачым. Яшчэ адзін ключик знайшлі. Яшчэ не знайшлі. Знайшлі. Нас прынеслі ў цэнтр нейкага цвілога яблыка. Смешнае, ну так. Так, що будемо робити, шановне? Давай ти. Оп. Я б так само хотів гэтак умець. Зашмат, окей. Так само не то. Не. Докладно не то. Гэта надта складаная загадка была. Ну, калі вакол гэткі дзіўны сусвет, то не дзіўна ў ім згубіцца. Гэта абсалютна нармальна. Ёсць ключик. Дзякую. І гэтыя ключики нам трэба ось сюды засандаліць. Давайте, у нас там яшчэ быў шлях кудысьці ўніз, здаецца. Давайте вернемся трошки, потым прыйдзем выкарыстоўваць ключики. Ось сюды яшчэ можна пайсці. Опа! Які файны слімачок. Блин, як тут все файна гучыць. Так... Мегапазерскі, у Аманіты дызайн, калі было б штосьці відавочна, я б абразіўся. Таму што, ну, як у гэткай гульні можна рабіць штосьці відавочна? Я супраць. Опа. Разбегаемся. Ён зараз падпаўзе, і мы ўсе так заскочым.
Як ён чвякае, божухна. Так, бачу ключик. Але далезці да яго нельга. Не? Мы, умоўна кажучы, можам кіраваць гэтай халерай, якая лётае ўнутры. О! А, і нам не сюды. Мы сваім курсорам яе трошки пхаем. І можам пхаць... Оп-оп-оп. Добра. Можам выпіхваць у адтуліны. Шкада толькі што курсор сістэмны, ён... Ну, праблема нават не ў тым, што ён сістэмны, а ў тым, што ён губляецца, таму што тут шмат светлых і белых. Да не туды. Ну не. Шмат светлага і белага. Да не перашкаджай ты. Не. Опа. Яшчэ трошки. Не в гэтае. Амаль што атрымалася. Яшчэ раз паспрабуем. Идите. А калі ў гэта... О! Дзякую. Гульні ўвогуле ніколі не ламаецца. Гэта не зламалася гульня, гэта баг. Ну, анамалія. Во. Калі штосьці не працуе слушным чынам, гэта анамалія. О, дарэчы, антаганіст. Спакойна, спакуха, хлопцы. Гэта мапа нейкая? Слухайце, гэта сапраўды мапа. Пухнастик, мышапавук. Ля, натуральна мапа. На чаму Мегапазерскі плача? Ты і мапу не знайшоў? Сур'ёзна? Ля, кайфово, глядзіце. Яны па-рознаму гучаць. О. Мапа вельмі дапамагае.
Ну, зараз паглядзім. Пакуль што яна мне не надта дапамагла. А, да цябе ніхто не прыйшоў глядзець. Вось гэта, вядома, сорам. У тым сэнсе, што гульня... Гульня таго дакладна вартая. Так. Гэты не спадабаўся. Гэта таксама. Хлопцы, дапамажыце. А, во як гэта працуе. Ля, капец. Дарэчы, 4 з 5. Ворог наш тут робіцца, кайфы. І у нас 2 шляхі. Галінкі разгаліноўваюцца, што не дзіўна. Так. Сюды можна пайсці, сюды можна пайсці. 3 шляхі, божухна. Давайте паспрабуем сюды. Ля. Штосьці крышталёва вострае. Штосьці, мне здаецца, гэтыя жэўжыкі трошкі небяспечныя. Ты хто? Вау. Не ведаю, як гэта пракаментаваць, тым не менш. Што з табой рабіць, шаноўны? Ён не надта націскаецца, ён проста стаіць і робіць мне прыемна вухі. Ага. І тут я бачу ключик. Што будзем рабіць? Наўпрост ключик не забраць, таму што гэта ось невядомая яшчарка нам перашкаджае. О! Калі вы не заўважылі, гэта таксама павук. Ля, прышпільненька. Яшчэ гэты. А, слухайце, ось так, а потым... Не паспеюць. Тады давайте паспрабуем пайсці ўніз. Вітанкі. Што у нас будзе вось тут такая? А, мы іх просто пераскочылі. Так. Ты што? Вітанкі. Іх таксама мышапавук кашмарыць. Што мы з гэтым будзем рабіць? О! О! Добрага вам дня. Ачыўку атрымалі і яшчэ одну картку. Ля, вы паглядзіце, якія павучкі гэтыя прышпільныя. І карткі просто піпец, якія кайфовыя. Але ж... Не, тут дакладна нічога не націскаецца. Што з вамі павукамі рабіць? Вось у гэтага нейкі асаблівы шып. Вітанкі, Рудзі!
_game for boat seats Nestor team Mishikabu. Вітанкі рэйдеры. А у нас тут трошки дзіўная, але піпец якая пазітыўная, піпец якая прыгожая гульня. І у нас ёсць некаторыя складанасці, як абысці нейкіх шыпастых павукоў. Але ж гучыць піпец як кайфова. Давайте паспрабуем пайсці трошки іншым шляхом. Партыйны РПГ. А што значыць амаль, Рагана? Што значыць амаль? То бок вось гэтая партыя для цябе не партыя? Вось нават можна паглядзець. Гэта ў нас відавочна танк. Вось гэты макавая скрынька. Ось той, што леваруч, той, што як палка, гэта друід. Вітанкі, Рудзі, вітанкі. Піпец якая забаўная, прыгожая, дзіўная і гучыць проста. Я адыгрываю жалудок. Ну, тэарэтычна з жалудком мы сустрэліся найперш. Мы яго першым сустрэлі. І ён у сябе ўвабраў тое насенне, якое мы знайшлі, тое, што вось боскае насенне, апошняе з таго, якое не паспеў зжэрці павук. Так, ты что такое? О. И жир. Ні халеры сабе. І гэта жир. Які люты жэўжык. Паразит. Картка паразит, а гэта у нас нейкая піпец якое дзіўна насекомое. Мішу жэўжык, ты змог шакаваць Рагану. Так, тутака мы былі? Не, здаецца, не былі. Ёсць шлях туды і шлях туды. А, вось мы тутака збеглі ад мышы паука. Жырце штосьці зялёнае, окей. І адсюль мы пайшлі ўніз, але пайшоўшы ўверх, мы прыблізна на той же самай галінцы апынемся. Так, тут мы былі, сапраўды. Ага. Вітанкі. Гэта нічога, а гэта штосьці. Ля які глыбокі сюжэт. Што за картку атрымалі? А, вось гэты жэўжык. Ну гэта таксама грыбочак. Ён толькі казкі распавядае. Окей. Калі што, вернемся да цябе. Дзякую за фолоу. Вячаславік. Легенда аб стварэнні сусвету. Ну так. Гэта нам распавялі трошки лору. Так, тутака мы таксама былі. Вось у гэтым напрамку у нас будзе гэтыя ось ключики вставляць. Вось сюды нам вставляць ключики. А калі просто прайсці ў гэты бок, што будзе? О, і халеры сабе! А шо гэта? Была ноч, росли дрэвы. Ну, а так. Прыстойныя грыбы. Ну, так гэта просто дарослы грыб. А калі грыбы маладыя, то яны могуць паводзіць сябе як у рудзі. Гэта нармалёва.
Так. А, до рэчы, вось па гэтай галінцы можна прайсці далей? Или... Не, тут далей нічога няма. Ёсць пухліна, а праходу няма. Так, все, ідзем сюды, атрымліваецца. Ідзем сюды. Вітанкі, вітанкі. Так. Нам, карацей, сюды. Гэтыя павучкі не націскаюцца, гэтыя таксама не націскаюцца. То бок нам штосьці трэба зрабіць з вось гэтай яшчаркай. Оркестрон. Прикол. Кайфово. Так можа без оркестрона ты нам аддасі гэтую халеру, не? Не аддасі. У нас тут няма магчымасці абраць кагосьці з нашай партыі. Мне ўсё ж таки здаецца, што... А, во! Все, вырашылі праблему. Яшчэ не дабраўся да падтанікулы. Ну вось, а мы ўжо дабраліся. Яна насамрэч невялічка дастаткова, таму хутчэй за ўсё сёння пройдзем. Все, карацей, у нас ужо ўсе ключыкі ёсць. Трэба вяртацца да замка. А, давай покажу. Тут, карацей, ниндзя собрала конструктор, глядзіце які. Ці бачна вам? У маім дзяцінстве быў толькі адзін конструктор, той, што металічны, і што збіраць з дапамогай ключа. А цяпер ёсць, акром усялякіх пантовых лего, яшчэ і вось гэткія, піпец якія. Вось бліжэй трошки. Утульна, що піпец. Уявляеце, конструктор, у якім убудаванае святло. Так, нам вось туди, ну. Ну так, это трэба маць нервы і дробную моторыку, каб гэткае рабіць. Ну, мо. Адчыняем. Палову ўзроўняў прайшлі, падаецца, ты шо? Неяк мы занадта хутка праходзім, шаноўныя. Давайте трошки запаволімся. А то я памятаю, як моцна расчараваўся, калі за гадзіну прайшоў самарост другі і такі: пачакайце, я збіраўся. Ariana_prop_amelia, Respiuka. Распеўка? Шчыра кажучы, я нават не ведаю, што пад гэта спяваць. Што пад гэтае будзе пасаваць. Гэта у нас, дарэчы, джин. Шо? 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 Нават картку далі. Коляд. Ну слухайте, аўтэнтычна. Каляды яны мусяць быць такімі хтанічнымі і дзіўнымі. Усё як трэба.
Окей. Ага. То гэта жаданне выканалі. А зараз будзе распеўка. Найлепшы бестыярый. Просто муа. Зараз будзе распеўка. Рыхтуемся. Дуа концерто. Вау. Вау. Вітанки, пані Тетяна. У нас сьогодні піпець якое стильове і пригоженьке і все. Танчим. Що тут відбувається? А у нас тут відбувається Аманіта дизайн. Вітанки в Роман Лайф. Так, що у нас тут таке? Нейкае насенне, з якога нарадзіўся кавалак мяса і адправіў нас у космос. Все слушно, все зразумела. Так, что у нас натискается, шукаем. Гэта Бразилия? Гэта сцяг Бразилии, ці мне падаецца? Ага, и мы запулили кавалок мяса в космос. Окей. Хьюстон, у нас проблемы. Вось калі б у парку Горкага было б вось гэткае кола, я б значна часцей там бываў бы. І у нас засталося апошняе пытанне. Наш галоўны герой, Жалудок, зараз будзе пытацца наконт антаганіста, мыша-павука. Ага. Вось ён стаіць. І мы яго у кубачак. Для які ён моцны. Вау! А ён не адзін іх да халеры. І мы трапляем на ўзровень 2. Давайте глядзець, куды мы ў выніку зваліліся.
Гэты таксама скардзіцца на антаганіста. Але мы яму трошки дапамаглі. Окей, давайте пойдзем далей. Ох, не халеры сабе. Ён, бачце, выпівае сокі з дрэва. І з дапамогай назапашанай энергіі нараджае новых павукоў. Не халеры сабе. Окей. Хоррор. Так. У Аманіты дызайн ёсць нават літаральна хорроры. І увогуле ва ўсіх гульнях можна знайсці трошки. Вау. Вось зараз быў скрымер, напрыклад. Ага. Шлях у Нифельхейм. Ну так, агулам з улікам мясцовай міфалогіі гэта літаральна Ігдрасіль. Без жартаў і без нічога. У гэты бок мы не ідзем. Там у нас цёмныя эльфы да халеры. Ой, глядзіце. Скатыняка тэрарызуе слімачка. Ну, мы за яго дакладна адпомсцім, але пакуль што ідзем у гэты бок. Глядзіце, яны забілі дзвюх гелікаптэраў, якіх мы раней бачылі, на якіх самі лёталі. А цяпер яны дохлыя ляжаць. Ну, карацей, дакладна хоррор пачаўся. Ты хто? А, трымай. У нас гэтка ёсць. Вау! Гэта ліфт. Гэта у нас каштанчык. А, і нам трэба трох малых знайсці. Да, спакайней, спакайней, зараз знойдзем. Каштаняты згубіліся, ну. Зараз знойдзем, не галасі. Так, 3. У нас ёсць 2 шляхі. Пойдзем спачатку наверх. Дарэчы, давайте глянем на мапу. Ну, не тое, каб надта падрабязна. Так, пачакайце, у мяне тут нейкая трабла здарылася. Як цяпер цябе на ўсё акно адкрыць? Алло? Так, вам бачна вось гэтую верхнюю халеру? Не бачна? Ну і добра, калі не бачна. Мы прыйшлі адсюль. Пойдзем сюды. Семь плюс с хоррором. Моя павага. Божух, на якое все разгалінаванае. Ля, паглядзіце. Які прыгажун вісіць. А што з табой можна зрабіць? Ну, насамрэч, не шмат. Можна толькі прайсці далей. А! Скрымер. Адкрыты сусвет. Ну так. Не. А калі пойдзем сюды... Не халеры сабе, гэта што? Разнабаковая гульня. Ну, калі у нас ёсць адкрыты сусвет, магчымасць хавацца, розныя здольнасці і хоррор,
Гэта ўжо ў нас Immersive Sim лічыцца. Тут разумець трэба. Так, що гэта за жэўжыкі? О! А що з тобой рабіць? А, ну нам хутчэй за ўсё зверху трэба прыйсці да яго. Партыйны Immersive Sim. Ну. Кажаны, ось я нават не ўпэўнены, што гэта кажаны. Ну, выглядае як кажаны, але пакуль што на гэты момант у нас аніводных жывёл, акром насякомых, не было. Таму хутчэй за ўсё гэта таксама у нас не зусім кажаны. Што гэта за дробная бегае? О! Колькасць павялічваецца. А, яно нажэрлася. Я і званітавала вось сюды. І яно трошки набралося. О, шосці вылезла нейкае вока. Будзем лічыць, што ў гэтым ёсць нейкая логіка. О! А можна табой неяк кіраваць? Эдзе? Нам відавочна трэба неяк напоўніць гэтую халеру. Ух! Гэтыя жэўжыкі там хаваюцца, і мала таго, што хаваюцца, яшчэ і на гітары гуляюць, граюць. Алло? Давай яшчэ. Нам відавочна трэба яшчэ трошки наліць сюды. Ага. О, нажерлася. Пайшла. А що гэта за технічок? А куды ён пабег? А, во ён пабег. І що? А що гэта было? Давайте яшчэ раз. А, вось гэтак. Ён паляцеў туды далей. І паляцеў ён куды? Заправили слимака. Ну. Где? Давай. Я ось поклацать на их не поклацал. А яны, як выявляется, не просто, яны яшчэ участник. Шо? Які вытанчаны нехта.
складана. Чавк-чавк-чавк. Ну. Оу. О! Ні холери собі. Не просто. Тут нас прогнали. Давайте спробуем пойти куды. Я насамрэч ужо паспеў забыцца, што дзе. Так, сюды нам прайсці нельга, таму што тут у нас павук. І акром павука больш нікога. То бок мы робім вось так, і нам даюць скрымака. Окей. Унізе у нас. Гэты жэўжык. Давайте яшчэ раз зробім пых. Яно кудысьці наверх паляцела. І яно, дарэчы, кожнага разу ляціць у нейкім новым напрамку. Happy Game, это вось тая гульня, якую я распавядаў, гэта таксама ад гэтых распрацоўшчыкаў гульня. І гэта, ну, чысты хорар. Тут, бачце, яны і схавалі хорар трошкі за мілатой, а там гэта чысты хорар. Годзе табе спаць. За гэта я і люблю Аманіту дызайн. І пец, якія разнабаковыя жэўжыкі. Але кожнага разу прыгожанькія і кожнага разу прыемненькія. Так, гэта не націскаецца, не націскаецца. А, ўжо нават гэта не націскаецца. Чаму яно не націскаецца? Усе ачылкі. Я, дарэчы, не гуляў у Playgrounds. Адным вокам бачу, але толькі адным вокам. Так, сюды ўсё яшчэ нельга. Окей. Так, я ведаю, што яно тут шмат чаго дзе захавана, таму што усялякае невідавочна захаванае гэта фішка аманітаўцаў, яно ў кожных гульнях можна знайсці, нават у самай першай і першым самаросце. Таму я абтыкваю амаль што ўсё. О, дарэчы. Вылазь. Ого! Агучка просто шыкоўная. І гэта таксама, дарэчы, фірмовая рыса менавіта Аманіта дызайн, таму што першы самарост, ён выглядае, ну, ужо дастаткова стылёва, але ўсё яшчэ усраты. То бок ён сабраны з асетаў, то бок просто выразалі, не ведаю, з фотаздымачкаў, з асобных нейкіх выяў і сабралі ўсё гэта дакупы, атрымаўшы тамашняе наўколле. А гучка ўжо была шыкоўная, то бок я дагэтуль памятаю там гэты самыя козы, якія бегалі па скалах, якія спявалі піпец якімі прыгожымі галасамі. Вітанкі, вітанкі. Ну і вось картку знайшлі. Ну, бачите, тут усё насякомае. То бок, вось гэта выглядае як вавёрка, але гэта ўсё адно насякомае.
Хто там яшчэ быў? Вось гэта выглядае як луна, але насамрэч насякомая. Гэта нібыта Санта. Але не Санта. Так, так. Разумею. Звычайна усялякія артбукі я ігнарую, але вось у гэткіх гульнях яно таго, вядома, варта. Слухай, як міма цябе прайсці, шаноўны? Відавочна, далей можна прайсці, але трэба штосьці зарабіць хутчэй за ўсё. А што з табой зарабіць? Ніяк, пакуль што ніяк. Гэты ўсё яшчэ жары і ўсё яшчэ не зразумела, што нам ад яго трэба. Мы, здаецца, дарэчы, яшчэ ў гэты бок не хадзілі. Давайте зазірнем, што тутака. А тутака ў нас штосьці вудзіць. Тутака ў нас рыбы насякомы. Як? Што ты нам раскажаш? А, табе чарвячкоў трэба. Окей. Мы можам пайсці адсюль уніз. Ах, это жабка. Сёння не серада? Не, сёння не серада. Але жабка у нас ёсць. 4 жабкі. Танчым, танчым. Распевачка пайшла. Не дали картку? Серьезно? Дайте картку с жабками, вы шо? Так, а куды мы адсюль можам пайсці? Шось я ўвогуле не бачу стрэлачак. А, во, бачу, з'явіліся. Ага. Краб. Ля, якая жуда. Шосці паўсюль нам не радыя моцна. Краб праганяе, павук пужае. Чарвяка пакуль што не знайшлі. А, слухайце, можа там было трэба клацаць на нейкіх канкрэтных крабянят? Адчапіся псіхічны. Ну, сапраўды псіхічны. Не, ён адразу кідаецца. А, ён нас скінуў кудысьці, не халеры сабе. А, во, жабкі ёсць. Ёсць жабкі. Мама краб. Лютая мама краб. Так, можам ісці леваруч, праваруч і ўсё. А, яшчэ вось штосьці ёсць. Ага, тут у нас, бачыце, штосьці незвычайнае. Воу. Яно заўжды ляціць праваруч.
О. Гэта нельга пасунуць. Можна. О. Окей, штосьці проросло туды наверх. Штосьці мы зрабілі максімальна слушна. Яшчэ раз, як яна ляціць тут такая? Ось сюды. Нам трэба ў нейкае новае месца патрапіць. О, трымалася. А, ну проросло. Там мы уже были. Там мы уже докладно были. Ну слухайте, гэта мы прорастили. Мне есть адчуванне, что гэта у нас галоўнае, что мусіла. О, дарэчы, каштанчик. Маленечкі. Я ўжо забыўся на самое, што мы шукаем маленькіх каштанчыкаў. Ён занадта цяжкі, каб гэты дробны яго дацяг. Каштанятка. А гэты занадта тонкі. Вау. Эпічна. Пэйн. О, а грибочек долетел. Так, один есть? Есть? А чему ён не обозначился? Дык вот же ж ён. Вот, теперь залічыўся. Дарэчы, мы знайшлі вось гэта проросло, здаецца. О, спіць. Спіць. А навошта мы сюды ўвогуле лезем? Стелс. И нас знову сюда скинули. Теперь идем леворуч. Леворуч. Леворуч у нас расте фасоля. А, вот, червяк, червяк. Оп. Есть червяк. Не заберусь в библиотеку, а в сенсе. Все, что я схапіў у ЕГС, яно заставалася. Со мной гэткіх прецедентаў не здаралася. Так, пачакайся, як нам цяпер наверх залезці? Я ж таму і сёння запусціў ботанікулу, таму што ухапіў і ботанікулу, і шосьці там яшчэ раздавалася ад іх жа у ЕГС. Так, шановны, трымай чарвяка. Ні халеры сабе.
Мы здабілі крабянятка і згубілі нашага во. Ну, складана гэта пракаментаваць так ці інакш. Мама, трымайце крабянятка. А як аддаць? А як яго ўзяць увогуле? А, ці ён нам спатрэбіцца да чагосьці іншага? Мусіць так. Магчыма, мы гэтым крабяняткам кагосьці зарэжам. Магчыма, цябе? Не. Магчыма, напужаем гэтага жука. Не напужалі. Вітанкі, Эль Паўлік. Мы сёння гуляем у максімальна прыгожанькую і абсалютна лагічную гульню. Так. О! Ха! Дзякуй, крабянятка. Всё. Дзякуй, Эль Паўлік. З улікам таго, што гульня ў нас 7+, поспехі дакладна будуць. Акрамя Селест. А што за гульня такая Селест? Я яе нават і не памятаю. Я ведаю, што я там ухапіў некалькі такіх дастаткова мажорыстых AAA тайтлаў. Дарэчы, другое каштанятка. І яно так і ляжыць у бібліятэцы. Так, адсюль можна пайсці толькі абратна. З той бібліятэкі аднойчы мы пойдзем у Evil Within. Ёсць у мяне і першы, і другі. Там яшчэ штосьці... А, яшчэ гэта... А, Селеста. Мне там яшчэ Плахтэйл ляжыць. Гэта таксама трэба будзе пагуляцца. Вось тут у нас штосьці невядома. У нас ёсць гэтыя тыпу кажаны, і ёсць нейкі маленькі там наверсе. А, во як гэта працуе. Трэба было збіць. Кажана пашугай. Ну вось мы яго пашугалі. І здабылі... Штосьці зноўку музыкальнае, насамрэч. Так, давайте глядзець, куды яго можна будзе выкарыстаць зараз. Тутака нельга. Тутака у нас ёсць да халеры жук. Во як гэта працуе. Дарэчы, картку далі. Давайте паглядзім. І гэты, і кажанчык, і тля, і павук, і нават гэты з вудой. Капец, не, ну вы паглядзіце, колькі іх. Вось гэтае тое, што ўнізе, 2 рады, гэта ўсё карткі з гэтай гульні. Капец. Так, а що у нас тут адбываецца? Можна скочыць сюды, можна пайсці сюды. Больше нічога патыкаць нельга.
Дарэчы, яшчэ адзін грыб, які будзе нам распавядаць гісторыю аб сусвеце. Давайте слухаць. Не халеры сабе ён моцны. Слівы парсючкі. Ля ён дрэвы пажраў. І картку далі. А што за картку далі? А, во, гэтыя грыбы. Ну, слухай, сапраўды слівы і сапраўды парсючкі. Так, вось сюды мы зайшлі, каб што? Што мы тут робім? Пагадаваць парсючкоў. О! Трэці каштанчык знайшоўся. Сліва парсючок зжэрла каштанчыка. Каштанятка ледзь не пераварылася. Все, можна вяртацца да бацькоў. О, все. Вітанкі, вітанкі. Да павячэння. А, мы разам едзем. Ні халеры сабе, у іх тут горад. Вау. Каштановая цивилизация. Нам трэба сабраць 14 страусаў. Каб запітаць гэты рухавік і паляцець туды, куды нам трэба паляцець. Ні халеры сабе. 14 страусаў. Божухна. Ай, гэта бачце хаты, у якія можна зайсці. Ну давайте па чарзе. Прашпільна хімера, але гэта не тое, што нам трэба. Вось гэтая частка слушная. Не, пачакай. Гэта... Карацей... То бок спачатку трэба трэцяе, потым другое, потым першае. Не. Не зусім. Ствараем хімеры ў прамым эфіры. Чакай. Щось я не зразумеў. Ось, птушка есть. Голова птушиная. Тулово птушиное есть. Ну, неяк собрали. Шчыра кажучы, я не зразумеў як, але неяк собрали.
А можна стварыць яшчэ 13? Жабка-слімак. Жабка-страус. Так я не зразумеў, нам трэба тут стварыць 14 штук, ці трэба паназбіраць іх по ўсяму гораду. Давайте, напрыклад, пойдзем сюды. У нас зноўку каляды. Трошки штучная, але сапраўдныя каляды. О, дарэчы, птушачка. Трэба, каб яна адсюль паляцела, але обратно не заляцела. То бок трэба больш наваліць снегу. Што нам за картку далі? Каштанчык са снегам. Што яшчэ тут можна націснуць? Все. Ёсць птушачка. У кожным месцы по одному. Шкода. Было б файна аптымізаваць. Так, что тут робіцца? То бок яму патрэбен кампаньён. Давайте створым гэта кампаньёна. Гэта яшчэ і міні-гульня. І грыбочак перасоўваецца хутка. Слухайце, у гэтай да халеры партыі яшчэ і розныя ўласцівасці у іх. То бок грыбочак перасоўваецца значна хутчэй. Хе-хе-хе. 11:0. Каб перамагчы, трэба трапляць у сетку, інакш... трымалася. Яшчэ одна птушечка. Да шо ты гэта самае, шо ты плачаш, алё? Ну всё, прокурыў кашанчыка, можна далей ісці. Тут у нас зноўку хорар. Сапраўды. Ага. Хапай. Ёсць птушечка. Так, ідзем з гадзіннікавай стрэлкай. Дарэчы, зноўку хорар. Шо гэта? Глядзіце, гэта у нас гэты самы Франкенштейн.
бегае ўнізе, а зверху монстр Франкенштейна. І нават рубільнік ёсць. It's life! Окей, але дзе птушачка? Што нам за картку далі? Кайфова. Шановная, а можна нам птушачку? Франкенштейн, літаральна. А, во птушечка. Дык, дык а що тут робить? Мы можем натискать на годинники и на трубы. Из трубов вылетают лямпочки, логично. А с годинников выскакивают птушечки. Годинников 5, труб 6. Что это значит? Из труб вылетают лямпочки и потом залетают обратно. Божух, на ты спынешься ці не? А калі выйсці і зайсці, што-нибудь зменіцца? А, глядзіце. Яны ў нас таксама трошки спартыўныя. То бок у нас ёсць гадзіннікі, трубы, яшчэ гэтая халера нейкая ў цэнтры. Аб якую можна бэмкацца. Калі наш сапартыец бэмкаецца тут уверсе, націснуць на рубільнік мы не можам. А, пачакайце, калі... Вось гэтых бурблак тут 5, а труб 6, гадзіннікаў 5. Музычны код? Магчыма. З іншага боку, гадзіннікі ўсе гучаць аднолькава. А, пачакай, сапраўды. Не-не-не, вяртаемся. Магчыма, трэба паслухаць, як яно менавіта тут бэмкаецца, і гэта недзе паўтарыць. Пем, пем.
гэта буйнейшы за гэту, то бок. Натрапілі на нейкую да халеры дзіўную загадку. Гадзінкі гучаць аднолькава, таму складана падумаць, што гэта вось частка нейкай загадкі. Пем, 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 пем. І заўжды аднолькава ўсё. Один раз сюды, потым тынк-тынк-тынк. Так, зараз пойдзем далей, але сюды мы, атрымліваецца, вернемся. Запамяталі, вось гэты будыначак мы не закрылі. Вау! Шо? Можна кранаць выключна гэтыя два шарыкі. Яшчэ фотаздымачак. Тут хутчэй за ўсё па чарзе трэба прайсці. А шо гэта? А ты хто? О, а вось і птушачка. А шо мы знайшлі? То бок магчыма, вось туды да Франкенштэйна трэба будзе зайсці і, напрыклад, вось гэтае ажывіць. Давайте паспрабуем. Не, ён не сюды. Калі штосьці не націскаецца, то ў гэтай лакацыі яго выкарыстаць нельга. Так, я ўжо зразумеў. Хлебачэл. Дарэчы, гэта вось тыя самыя, якім мы дапамаглі. 3 каштаняты і велічэзны. О! Не еш, подумай! Мы табе хлеб дамо. Не, хлеб мы яму даць не можам. Гэта нейкая манетка? Сур'ёзна? Окей. О, а ты хто? Хочеш хлеба? Хочеш монетку? Не. Вось у цябе нешта дзіўнае. Іх тут 2, глядзіце. Адзін тутака, другі тутака, трэці тутака. Можа, і дзе-небудзь яшчэ хтосьці схаваны? Яны ўсе максімальна актыўна хаваюцца. Іх тут шонайменш 3. Не клацаецца, не клацаецца. Так, ну то бок да гэтых жэўжыкаў мы таксама яшчэ вернемся. І то не дзіўна, таму што мы ўжо другі раз іх сустракаем, адпаведна, гэта персанажы надоўга, у доўгую перспектыву. Так, вось тутака мы не знайшлі, не здабылі птушку, нет, і ось тутака не здабылі.
А тут хтосьці дрыхне. Ага, сюль нас выгналі. Стелс. Шановныя, зноўку пачынаецца стелс. Пляшка. Навошта нам пляшка? О, мы здабылі лямпачку. І птушка заснула. Все. Да пабачэння, дзякуй. Так, ідзем сюды. Оу. А шо гэта ў нас тут? А, яно закрытае нейкім нечым незразумелым, нейкім шкляным, мабыць. Гэта не націскаецца. Не націскаецца, то бок. Куды мы таксама яшчэ вернемся. Складана, слухайце. Такі цікавы горад у іх тут. А, і тут таксама у нас жаруць птушак. Што будзем рабіць? Як будзем здабываць яе? Ага. Робім саботаж. В сэнсе, а чаму ты яе кінуў? Не. Гэта у нас нейкі да халеры перац, а што мы з ім мусім зрабіць? Магчыма, сюды? Не. Націснуць мы можам толькі на прыправы. Але што з імі зрабіць? Што? Ён неяк дзіўна сварыцца. А, трэба папярчыць. Во. Спёрлі птушечку. Да пабачэння. Так, ідзем далей. Вітанкі. Тут у нас нейкія сумнёўныя. Шо? Шо? Не поспеваем. А, яно отскокує. Знову міні-гульні. А, ось птушечка. А, ну все, здобыли. Достатково просто. До речі, яшчэ одна монетка. В сенсі яшчэ одна, а дык у нас ёсць такая. А калі яшчэ одну кінем? І што гэта значыць? Птушка ад нас хаваецца.
Мы, магчыма, мусім кінуць яшчэ некалькі манетак, каб тут атрымаўся да халеры потоп. Восень. Вы паглядзіце, якая тут упіска. У-у-у. В сенсе. Яму патрэбная бульба. Каб ён даў нам тушку, патрэба прынесці бульбу адкусьці. Окей, структура насамрэч моцна складаная, але а гэтаму патрэбен алоэ. Усім патрэбна, ну, літаральна. Гэтаму для калекцыі патрэбна алоэ, таму бульбу ні халер не проста. Ва, глядзіце, у нас тут хорар. Штосьці ў цемры лупае вачыма. Зараз мы падсвецім. А, гэта... А хто гэта? А вы хто? Дзякую за птушачку. О! А я ледзь не пайшоў. Слухайце, трэба актыўней клацаць. Яшчэ актыўней, чым мы гэта рабілі раней. Ледзь не згубілі манетку. Вау! Сакрэтныя матэрыялы пайшлі. Трымалі картку з пчолкамі нейкімі. Вау! Шо робіцца? А шо гэта? Складана каментаваць, але прыгожа і цікава. Мы здабылі алоэ, але не здабылі птушачку. Тут ж мы таксама мусілі б знайсці птушку. А можна мне птушку? А дзе у вас тут птушка? Ну окей. Пакуль што пакінем як ёсць. Так. Давайте вернемся, дзе у нас там не, во, а, ось сюды было трэба алоэ, так. Прымай. Дякую. Яшчэ засталося 4. Не тут така, але... А, слухайце, сюды патрэбен... Окей. Ну, птушку мы знайшлі, так ці... Так, тут... Не, тут мы былі. А дзе у нас там...
не сюди. Сюди треба бульба. Ось сюди, здається. Так, сюди треба монетка. О, як я і казав, тут адбыўся потоп. І гэткім чынам мы здабылі птушечку. Дякую. Яшчэ дзве. Дзе? У таго, у якога бульба, і у таго, які Франкенштейн. Окей. А, тут, глядзіце, яшчэ можна пайсці ось сюды. І тут така мы здабываем бульбачку. Ля, спёрлі нашага. Наша партія пацярпела ад мурашоў. Ёсць два шляхі. Пайшлі сюды. Як яны спяваюць жудасна. Ля, капцы, а шо гэта? А, унутр залезть. Так, бачым нашага. Вау. Окей. Стелс. Ага, у нас тут лабіринт. Шановні, у нас тут лабіринт. Сюди не треба. Сюди не треба. А сюди можна. Сюди не треба. Сюди можна. Сюди не треба. Сюди відавочно... А, сюди треба. О. Еу. Ура! Каштаны-драпежнікі, хоррор. Фух. А, мы бульбу, атрымаецца, знайшлі. Так, дзе ў нас там шаман? Вітанкі, шаман. Ля, кайфуй. А, і ён нам даў замест бульбы бульбу. А, ну гэта не бульба, гэта у нас атрымліваецца яйка. Давайте спробуем гэта яйка запуліць Франкенштейну. Спрацавала? Спрацавала. Засталась одна птушка, пачакайце. А дзе? Даецца тутака. А, так, тутака ж. Нам трэба чымсьці нагадаваць галодных дзяцей. Слухайце, а можа штосьці трэба сперці ў сталоўцы? Во-во-во-во. А, слухайце, атрымалася. Шо напужала арэгану? Мы трошкі спёрлі ў сталоўцы. Трошкі ежы. Всё, цяпер яны вегетарыянцы. Па-рознаму загадкі вырашаць. А ты не гэтак прайшоў? Слухайце, ну калі так, то гэта абсалютна імерсіў сім. А, спроба каштана зжэрці птушку. Ну гэта нормально, Арэгана. Ну шо? Рухавік запусцілі!
поспели. Літаральна за імгнення. А, ты не так яйка вылупил? Ну, тады сапраўды мерсі ўсім. Так, ну павука мы прогнали трошки. На сцяне штосьці ззяе. Нейкія сімвалы. Ёсць шлях права руш, лева руш. Ля, зноўку лабірынты. Давайте спрабуем паглядзець на мапу. Ага, то бок гэта новы ўзровень. Окей. Грибочки, якія робяць жух-жух. І картка з імі ёсць. У канцы стрыму мы абавязкова паглядзім усе карткі падрабязна, таму што яны мне піпец як падабаюцца. Вось як трэба вырашаць пытанне. А, на гэтым узроўні ты спыніўся? Ну так глядзі далей. А шо тут вожухна? Неяк даволі змрочна. Шо ты нам раскажаш? Шайхуд! Зжэр сонца. Окей, моя павага. Божухна, як разгалінавана. Вы паглядзіце на гэтае. То бок тут хтосьці зжэр сонца, ну шайхуд зжэр сонца, і таму ўсе сядзяць у цемры. Окей, гэтаму жэўжыку трэба дуда. Тут у нас нейкія хвалі. Магчыма, там штосьці будзе мокрае. Ля, якую іх тут утульна. А як іх адначасова запусціць? Магчыма, ў нейкім канкрэтным парадку трэба. Вось гэты найдаўжэй. Не атрымалася. Атрымалася. Не ведаю навошта, але прышпільна. Ля, дзе гэта мы? Вау. Нам трэба знайсці зорку, каплі, сонца, лісток і прынесці гэта святару.
Капец, вы паглядзіце, які касцёл. Шрай нейкі, ну. А, глядзіце, гэта хтосьці, у каго вырвалі вока. І нам трэба вока знайсці. Окей. Больш тут нічога няма. Здаецца, нічога. Вітанькі, хлопцы. Ля, хоррор пайшоў. Вы паглядзіце на гэтую цвілую грушку з зубамі. Кайфы. Вядома, да яе нас не пусцяць. Кайф. Ля, що робиться? Нам трэба неяк зладзіць сцяжынку нейкую, таму што, вось бачыце, нам туды можна прайсці, але прайсці нельга. А, сюды можна прайсці. Нельга. Трэба нейкая камбінацыя. Якая б дазволіла нам скочыць. Мабыць. Шчыра кажучы, я максімальна не ўпэўнены. Калі... А, слухайце, можна. А, яны вышэй запускаюць. Яны запускаюць вышэй. Окей. Тады паставім гэтага. Опа. Пяу. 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 А, не тое, што я спадзяваўся. Спачатку заскокуем сюды. Потым сюды. Божухна, як прыгожа гучыць. О! Гова! Цяпер сюды. І сюды. І... Ага, нельга. Трэба скокаць. Ага, не так. И не так. А. А калі мы зробім ось так. Ау, пробегли. Все, пробегли. А боже. Тое ж самае, але нашмат больш складанае. І там мы бачым вообще невядомае штосьці, што адно з таго, што нам трэба знайсці. Ужо добра.
знайшлі нейкае асаблівае насенне. Так. Ага. Божухна, як гэта прайсці. Ага. Давайте глядзець, куды яно патрэнькае. Сюдэма, адсюль вось сюды. Давайте пасунем вось гэтую. А яна не сунецца. Тады трэба пасунуць вось гэту. Халера. Семь плюс, кажется, сур'ёзна. Так, гэта прыбіраем. Божухна, як кайфова гучыць. Так, цябе трэба прыбраць трошки. А що ми тут можемо посунути? А, ось так можемо посунути. Окей. Все мы строго кажут, что 7+, ну, гэта так. Але все ж таки лічыцца, що мы мацней за 7. Мы моцна плюс. А адчуваеш сябе нібыта не моцна. Пняу, пняу. А калі скокаць адсюль, ці будзе адрознівацца результат? Нібыта не надта. Вось гэтую халеру неяк-то трэба пераскочыць, а як? А, ось так можна, сур'ёзна. Во! Нарэшце. І мы здабылі адну з чатырох. Адну з чатырох чагосьці. Так, а як обратно? Куды нас? Вау. Окей. Нас максимально эффективно переместило. Дякую. Ух, зладзілі. Величезно дякую за вадзіцу. Takamatsu пропонує попіведзіці. О! Яно дакладна трэба. Шо гэта за? Нейкія авечкі.
Ой, картку дали. Так, 3 шляхи. 3 шляхи. Яшчэ одно насенне. Вось гэтай халеры трэба аддаваць яго. І сюды іх, бляха, яшчэ 6. Ух! Даволі люта. А я тут быў уже ж. Мы яшчэ не хадзілі вось у гэтым напрамку, сюды не прайшлі. Там ёсць шлях. Во, мы прайшлі праворуч, давайте пойдзем леваруч. І леваруч у нас гэтая вось. І тут у нас вока. Тое вока, що нам патрэбна, каб вярнуць жэўжу, які згубіў вока. Картку атрымалі. Що зрабіць-то трэба? Відаць, трэба неяк яго скінуць. По хамелеону не клікалі, падаецца? Якому хамелеону? Тут у нас есть грибочки. Тут у нас раве. Так, почекайте, я уже згубився. Зараз мы ось тут така. Треба вернуться і паспрабаваць пайсці ўніз. Вось што трэба зрабіць. Вось сюды, мы не ішлі сюды. Тут у нас нейкі калідорчык новы. Тут мы зноўку сюды прыйшлі. У гэтым напрамку у нас будзе яшчэ калідорчыкі, матка боска. Трэба ісці праворуч уверх. Леворуч што? Шо? Гэта шо? Гэта чалавечыя мазгі? Ава. Праз затрымку часу. Ну так, сапраўды, дарэчы, сёння Twitch неяк спазняецца. Таму гэта я павольна рэагую. Атрымліваецца. Так, ну, дарэчы, выглядае як нейкая музычная галаваломка. Гэта трошки не тое, чаго я чакаў. Я не ўпэўнены, што я чагосьці ўвогуле чакаў.
Але вось толькі што ў нас была спасылачка такая невялічкая велікотка. Гэта быў галоўны герой машынарыума. Іх можна нейкім чынам. А гэта ў нас лога Аманіты Дызайн. Божух, на што тут робіцца? Ну ось гэта паляцеў карабель з самаросту. Карацей, гэта ў нас пакойчык з велічэзнай колькасцю адсылачак. Во, дарэчы, галоўны герой самаросту. Што у вас тут робіцца? О! А ось гэта было няблага і нечакана. Здаецца, ўсё праклікалі. Маленькі прынц, ну так, амаль маленькі прынц. Увогуле гульня прыблізна пра гэткае, што бок невялічкія планеты, якія можна абысці, там, не ведаю, за одну хвілінку. На кожнай свая нейкая гісторыя. То бок даволі блізка да маленькага прынцу. Так, тут мы таксама былі. Божухна! А, ось, дарэчы, той шайхлуд. Шай-халера хлуд. Божухна. Трэба як мага менш кранацца сценак, інакш яно захрасае. Захрасла. Пусти. Бежим. Рет-рет. А, пачакайце, каму трэба было сонца? Не, гэтаму трэба было туда. Сонца дзесьці ў гэтым напрамку патрэбна было. Во, ось сюды. Божухна. О, насенне. Мячик. А, мячик хутчэй за ўсё трэба будзе аддаць з тым малым, якія вокам гуляюцца. Гуркі? Ну так, гурочак. Так, з гэтымі мы што не ведаем, што трэба рабіць. Давайте глянем на мапу. Мы яшчэ не хадзілі вось сюды і куды ісці. Дзякуй за штосьці зялёнае. У нас не агуркі, у нас яблыкі, але штосьці зялёнае.
Сегодня у нас вся гульня. То есть и зеленая. Так, пойдем ось сюди. Вітанки жевжики. Все, забрали вока. Табок. А, слухайте, магчыма, все ж таки трэба іх парыпаць нейкім чынам. Бо магчыма тут будзе насенне вось гэтае сіняе, блакітнае. Для таго, каб яго неяк атрымаць, трэба штосьці зрабіць. Ля. Незразумела. О, а тут мы не были. Ну так сколько? А, шалом табе трэба. Яму трэба шалом, окей. Так. Цяпер сюды. Там можна вока вярнуць. А, во хамелеон, сапраўды. Ты шо? Ну, дзякую табе, Дэкамацу. Добрый вечер, добрый вечер. Вечер сапраўды добры, мы тут файненько адпачываем. О, вось гэта добра. У нас ужо есть 3, а яшчэ трэба яшчэ 3. Хутчэй за ўсё. О! А тут нас зноў тут не было. Яшчэ нейкі пакойчык, глядзіце. Што вы тут робіце? А, яны збеглі. А, і прыбеглі. Шляхоў да халеры. Давайте пойдзем, напрыклад, сюды, сюды, адсюль мы прыйшлі. Цяпер пойдзем сюды. А, у нас тут штосьці лабірынтавае. Божухна, вы паглядзіце на гэта. Якая жуда. Але мы прыйшлі туды, куды трэба. Мабыць. Вітанкі. І все? Мы знайшлі тэлебачанне. Вау. О, гэта мы. Ну так, было такое. Что мы ему лапы отрываем? Хоть сапраўды лапы отрываем. Ухваляю. А, яшчэ ножа прыцяглі. І зжэрлі. Як я разумею, гэта спойлеры. Спойлеры таго, што адбудзецца пазней.
Дык у сэнсе, а что-нибудь корыстное мы тут знайдем? Не клацается. Не клацается. Не клацается. Вось такі сюжет Орегана. Жужики не клацаются. І знову починається наша історія. Капець тобі, миша-павук. Резаніна. А, во, знайшлі. Знайшоў. Тут было насенне гэтае блакітнае. На талерцы. Я яго калі шырэй не заўважыў. А як выявілася, яно там што найменш ё, і мы яго схапілі. Ужо 4, яшчэ 2 дзесьці. Зараз яшчэ раз клацнем, каб паглядзець, магчыма, на талерцы яшчэ штосьці ляжыць. Пачынаецца триллер. Мясо. Все, готовы. Все, больше ничего не здається. Окей. Ну, магчыма, мы тут знайшлі ўсё, што трэба было знайсці. Вось тут пятля, тудема, сюдема. Зараз ідзем аддаваць вока. Вітанкі. Так, трымай. Dzień dobry. Поплыли ніжэй. У нас тут адбываецца нейкая баратраўма. Нам можна плысць куды заўгодна. О, дзень добрый. Шалом. Той шалом, що нам трэба. Шо? А що робіть? На стрелочку натискать, но уже поздно трошки. У нас тут отбывается Need for Speed. Холера. Ну, чаму? Скотыняка, давай яшчэ раз. Да божухна. От сутыкнення пакутаю толькі я, яму начхаць. На тебе. Давай шалом. Шо? Яшчэ раз?
Ах, холера. Гоночки адбываюцца. Гоночки. Давай шалом. Навошта мы тады гэта рабілі, калі нічога ў выніку не атрымліваем? Ён халера адразу падразае. А, яго, магчыма, некалькі разоў трэба. А, скатыняка. І, магчыма, некалькі разоў запар. Ля, скатыняка якая. Вось тут трэба было праскокваць, але мы не паспелі трошкі. А, слухайце, паспелі. Хе-хе-хе-хе. Давай шалом. Мо я штосьці не разумею, ці што? Колькі разоў яго трэба перамагчы? Ля, гадзёныш. Слухайце, складаныя гоначкі насамрэч. А, вось гэтак можна кіраваць. Не абавязкова стрэлачкамі, можна... А, скотыняка. Трэба ў гэты момант шалом збіць. Так ён скача ў любым выпадку. І калі я прайграю, і калі я перамагаю, ён аднолькава скача. Обгоняем, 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 подразаем. Не клацается. Шо? Яшчэ гукі гэткія. Врэм. Слухай, я тебя обогнал на полкилометра. Ну не клацается зусім. А, магчыма, вось гэтым трэба. Во, што трэба збіць. А, ну так, ружовасця. Так, я ўжо і сам дацяню. Калі шмат разоў зрабіць лухту, рана ці позна дазнайся, як гэта трэба было рабіць. Скотыняка. Обгоняем, обгоняем. Сапраўды.
Шо? Шо? Все, капец тебе. Хух, ну шо, далей даследуем океан. Насамрэч, таму што у нас тут да халеры яшчэ месца. Як жа прыгожа яно гучыць. О, бяром. І яшчэ адна засталася. Дзесьці яшчэ адно насенне. І хутчэй за ўсё нам яго дасць той жэўжык, якому мы шалом аддаму. О, я ўжо і забыўся, што мы тут збіраем штосьці акром гэтых насеннічкаў. А што з табой зрабіць? Шаноўны, аддай. Неяк не гэта самае. Не надта ідзе на кантакт. О, дзень добры. Не ведаю, што мы робім, але няхай. Ці даплывем мы да краба? О, даплывем. Ха, слухайце. Атрымалася, але... атрымалася. Без але. Ну, усё было абсолютно лагічна. Так. Тут така мы былі. Вось адсюль мы, здаецца, пачыналі. Давайте зазірнем да таго жэўжыка з шаломам. Калі не памыляюся, ён вось тут така. Гэй! Трымай. Вось у чым тут быў сэнс. Гэта сюды. Гэта няхай стаіць вось тутака. Ну, то бок я ўсё яшчэ не ведаю, што менавіта мусіць адбыцца, але... О, дарэчы, вось гэта добра. Так, пачакайце. Ён на месцы, то бок нікога ён насамрэч не з'еў. Всё добра. Цяпер трэба ўзгадаць, куды гэта насенне трэба несці. О, глядзіце, вось гэты падводны сусвет.
кайфово зроблений. Насіння, здається, ось сюди, то бок. Праворуч, праворуч. Ні, сюди, не сюди. Ну куди ви? Куди ви пішли? Алло. Ось сюди. Потім ось сюди. І ось сюди. Таким чином ми отримуємо зорку. Не лил зорку, але зорку. І нам ще застанеться ось це сонце. Сонце, хоча за все, буде там, де дуда. А каб отримати дуду, треба ніяк розібратися з тою зубастою грушкою. Зараз будемо розбиратися. І апошнє. Я кажу апошнє. Єс. І зосталося Соніка. Так. Ну давайте я ще раз пройдемся по всім місцям. Там у нас є шмат чого насамрэч є. В основном все праворуч. Окром ось этой зубастой игрушки. А тут у нас что было? Я не памятаю. Давайте пойдем туда. А, тут облоки гэтые были. Облоки мы зрабили. Там все ок. І танки грибочки. Тут мать з дитенком. Там ока нейкая жатва берется. Давайте пойдем туды. Ось адсюль гэтая пані приносіць ежу. А адкуль? Во, гэтаму жоржыку трэба дуда. Гэта я памятаю. Дзе тут выхад? Толькі вось гэта. Калі пойдзем у гэтым напрамку. А, ну гэта святара. Гэта тое месца, куды мы мусім прынесці ўсё. Тык-дык-тык-тык-тык-тык-тык. Тут у нас батискаф. Зараз пойдзем праворуч і вось сюды паглядзім, што тут у нас. А, ну тут мы ўсё забрали. Тут так ўсё як трэба. А гэта што за... Што за яно? А, ну тут мы таксама ўсё забрали. Халера. А гэта хто? Вось гэта вось, это хто? Ну, мы давайте вернемся. Гэта вось сюды? Не, тут дудар. А, ну мы зараз сюды зазіралі, і я ўжо забыўся. Ну, гэта святар. Божухна. У лабірынце трэба выплукаць. У тым лабірынце, што у нас леваруч? Ну, давайте паспрабуем. Не сюды, не сюды. Ось сюды. Вітанкі. Ось тут у нас ёсць лабірынт.
Тут така мы забрали насенне. А, можно со спины до ей пройти, серьезно? Окей, давайте поспробуем. Відавочна не сюди. Не, адсюль треба вибиратися. Тут тільки докладно нема того, що нам треба. Откуда может быть проход? Это не проход. Ну тут мы уже были. Это не оно. Это мы одразу знайшли. О! А так можно было? Окей, давайте подоследуем гэтыя коридорчики. О! Наклацали. Ну так, уже наклацал. Так, окей. Знайшли Дуду. Тады ідзем до Дудара. Я ўжо неяк тут аж арыентуюся. Божух на що робіцца. Ля, кайфуй. Штось тектонічнае, глядзіце. Зубастае. Так, у нас ёсць проход вось сюды. А, ну гэта таксама лабірынт. Окей. А куды нам трэба? Вось у чым пытанне. У гэтую халеру трэба баяцца трошки. А адсюль мы прыйшлі, калі не памыляюся. А, не. О як. Памыляюся, але памыляюся прыемна. В сэнсе. Ля, мы адсюль прыйшлі, трэба запамятаць. Потым сюды. Потым сюды. В сэнсе не сюды. А, вось сюды. Дакладна. Вверх. Не туды. Сюда идем. Обираем нижнюю. Тут обираем среднюю. И это была помылка. Обираем верхнюю. О, нормалево. В сенсі. А що здарилося? А что? А навошта? Ну окей, давайте оберем нижнюю.
І гэта была дакладна памылка. Цікавая. А, праблема была толькі ў тым, што яны абрадаваліся і іх скінула. Окей. Так, нет, тут мы уже были. Где там у нас? Я згубіўся трошки. Сюдема. Сюдема. Все, мы зрабілі тое, што трэба было зрабіць. Што мы у выніку атрымаем? Не ведаю. Вау, вы паглядзіце, як ён разжэрся. Гэта той самы павук. Ён забіў нашых супартыйцаў, але нас не змог, таму што мы, з гэта пачыналася гульня, мы зжэрлі нейкае насенне ігдрасілю. Мы яго засунулі ўнутр у сябе і гэткім чынам выжылі. А што рабіць? Трывае арэгана, ўсё будзе добра. Рухаемся. Вау. Хоррор пачаўся. Мы ў цемры швэндаемся у нейкіх падзямеллях. Матка боска. Паўсюль нейкія да халеры пачвары. Акром нізу. А чаму нам не падабаецца ніз? А, яшчэ па дыяганалі можна пайсці. І тут таксама пачвары. Гэтую пачвару вы не пабачылі, але яна файная. Яна была да халеры хтанічная. Тут таксама. Дык усё. Ніжэй дыяганаляў няма. Так, пачакайце. Вось гэтая пачвара ззяе белым. Магчыма, трэба да іх тыркнуцца ў нейкім канкрэтным парадку. Давайте пачнем вось гэтай, якая ззяе белым. А, мы ёй у пашу ляцелі. Скарыстаўшыся тым, што яна не ззяла чырвоным. Так, а тут мы што будзем рабіць? Гэта атажраўшыся павук абараняе вось гэтае насенне. Але калі мы набліжаемся да яго, ён знікае. Вось. Вось мы бярэм. О! Ні халер не зразумела. Але нейкім чынам мы чагосьці дабіліся. Ах ты скатыняка.
Ля хоррор. Мы ў цемры змагаемся з дахаеры хтанічным павуком. Ухваляю. Я кайфово. Хе-хе-хе-хе-хе. А, магчыма, трэба клацаць на тых, з каго яно вылазіць. Давайте паспрабуем. Ой, а шо гэта? А шо гэта? Складана. В твоім выпадку що будзе? Карацей, вось у гэтым варыянце у нас атрымліваецца можна падкідваць гэтую бурбалку вось гэткім чынам. Скончыліся даўно. Помніла. Шо? Ну, сухарики. Это заначка. Ты не заначка, гэта я, як заўжды, даядаю. Недаедзены. Не трэба. Так. Давайте асцярожна гэта паспрабуем зрабіць. Ды я не чапаю. О, атрымалася. Underscore Kaja, не чапа і смаколики. Ля, вы паглядзіце, якая хтонь. Добрая гульня для дзяцей 7+. Так, вось мы перамаглі канкрэтна гэтую пачвару. Атрымліваецца. Цяпер шукаем, дзе ў каго цяпер зяем белым пашча. Вось гэта здаецца. Дзень добрый. Што будзем рабіць? А, іх трэба пераблытаць. Лухта. Не. Ёсць. Хе-хе. Ізі. Дзякую. Да пабачэння. Ізі пачвара. Ой, глядзіце, як прыгоженька, божухна. І тут мы рэгулюем вышыню. А шо, калі мы просто паляцім? А, яно башце рвецца. Опс.
Ось гэткія канкрэтна загадкі мне заўжды неяк цяжка даваліся. Таму што трэба сачыць, што з чым злучана, што на што ўплывае. Трэба, каб апошнім быў высунуты вось гэты, які нам не будзе перашкаджаць. А цябе як засунуць? Не. Ты з чым злучаная? З гэтым. А ты з чым злучаная? З гэтым. Ты з чым злучаная? З гэтым. Оп. Оп, все. Атрымалася. Ух. Гэтую пачвару таксама перамаглі. А божухна. Тут шмат месца. Що нам трэба рабіць-то? Мы можем націснуць на сябе. Няслушна. Трэба адбівацца, слухайце. А як гэта рабіць, пачакайце? Як я стрэліў? Як я стрэліў? Пачакайце, а як гэта адбываецца? Не разумею, ось калі я націскаю, потым наводжу мышку сюды, хоп, яго забівае, окей. Далей як? Наступных яно не кранае ніяк. А, трэба яшчэ зараджаць сябе. Механікі складаныя і цікавыя. Гэта як дубальтоўка. Пасля кожнага стрэлу трэба перазараджацца. Яшчэ і боссы. Механік тут афіцыйна больш, чым у шмат якіх AAA гульнях.
Божухна. Хух. Зараз будзе супербосс. Та я ведаў. Адкуль я ведаў? Павук. Не, гэта нават не павук быў. Але гэта быў супербосс. Кібердэмон. Так бы мовіць. Юх. Я сёння нас выкинула. Так, где нас еще не было? Я уже не памятаю, коли шчыра. Унізе нас, здаецца, не было. А уніз і нельга. А, там уже все побитые. Где наши сябры? Так их ж забила, ты ж бачила. Прыйшоў да халеры мясцовы Люцифер і ўсіх наших сапартыйцаў спаліў, акром нас. Мы іх яшчэ пакуль што не адрадзілі. А, яшчэ ж гэтая пашча, божухна. А, дарэчы, вось. Бачце, у матрыцы шмат якія нашыя сябры. Грыбочак, каштанчык і, карацей, тут усе. На сябе націскаць нельга. Трэба абраць кагосьці з... Ага. Не атрымалася. Зноў ж таки не атрымалася. Нібыта трэба знайсці кагосьці, на каго ён вытраціць больш часу, чым на іншых, каб мы паспелі прайсці. Але у нас тут аднолькавая колькасць часу. І гэта, дарэчы, апошняя пачвара, якая ў нас засталась. Таму давайте думаць. Головоломка. Так. Калі мы націскаем сюды, мы вылазім, пужаемся і залазім обратно. Націснуць адразу на некалькі нельга. То бок у той момант, калі мы націскаем,
Пакуль не скончыцца інцыдэнт, мы нікога вызваліць не можам. Пачакайце. Мы нібыта можам мяняцца. Ова! Во чым прышпіл. Занято. Хе-хе-хе-хе-хе. Перамога. Цяпер можа вызваліць нашых? Не, мы вырашылі не вызваляць пакуль што. Але мы цяпер ужо піпец якія... Вау! Вау! Скотыняка. Мы занадта былі яскравы, ён аб нас згарэў. Вочы, вочы, вочы. О, все, і супартыйцы адрадзіліся. І мы пачынаем вырошчваць новы Ігдрасіль. Жалудок усіх выратаваў так. О, все прибегли. А чому спинилися? Чому не танчим? О. Шиковно зроблено. Максимально чолова і все одно упихнули трошки хорору, упихнули трошки дзівацтва. Дуже люблю гэтке. У Happy Game, до речі, ми так само ще погуляємо з вами. Ой, кайфово! Аманіта Дизайн для мяне адна з найлепшых студый увогуле. 12-й год зроблена, до рэчы. Пакуль усе чакалі канец свету, яны рабілі гульню. А шо гэта? Нам далі першае месца нейкае. Выглядае і гучыць ашмурэнна факт. Арт. Ну, увогуле, Аманіта Дизайн адна з найстылёвейшых студый з усіх увогуле. Таму што і самарост, і машынарыум, і ось гэтая гульня, і чучел, які, калі не памыляюся, адна з найапошнейшых гулень. І нават Happy Game. Усё, абсалютна ўсё піпец якое стылёвае. Ось такая
Шановне гаспадарства Галера. Супер. Супер гульня менавіта для нядзелі, каб падрыхтавацца да, так бы мовіць, панядзелка, які заўтра будзе. Эпігейм траўмавала. Ну, што паробіш? Што паробіш такая гульня? Так, да каго мы пойдзем? Пойдзем, мабыць, да Ватафакі, і ў яго стаіць Джастінг, хто бок хутчэй за ўсё ён нейкае кіно глядзіць. Happy Game гэта максімальны хорар ад гэтых распрацоўшчыкаў, таму мы абавязкова туды зазірнем. А зараз пойдзем адпачываць, пойдзем да Ватафакі. Велічэзны дзякуй за гэтую нядзелю. Супер чыл, супер адпачыў. Не прыйдзеш на Happy Game, Арган? Ну, Аргана. Добраноч, няхай табе сніцца не Happy Game. Ariana_Kaja. Дякую. Все, карацей, паляцелі. Добрых усім сном і да сустрэчы заўтра. І